Сина, і Духа Святого. Amen. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Вось прыйшоў пан і валадар, і ў руцэ яго улада і моц, і панаванне. Гэтыя словы антыфоны на ўваход паказваюць нам сутнасць свята аб'яўлення Езуса Хрыста. Валадар і пан прыйшоў да сваіх. Хоча валадарыць у кожным сэрцы. Хочам і мы сёння адгукнуцца і сапраўды распазнаць Хрыста, так як тры мудрацы. Распазнаць Хрыста у прысутнасці эўхарыстычнай, у святых сакраментах, у супольнасці касцёла, у Божым слове. Хочам прыняць гэтае валадаранне менавіта праз пакорную любоў, якую будзем здзяйсняць у нашай штодзённасці. Гэта мяне нашыя шляхі. Гэта вучыць нас праўды і сапраўднай надзеі. Няхай гэтая урачыстасць, якую сёння перажываем, дарагія браты і сёстры, будзе для нас святлом і радасцю. Бог аб'явіўся, хочам прыняць гэтае аб'яўленне і гэтым аб'яўленнем у штодзённасці жыць. У гэтай Еўхарыстыі малюся за супольнасць маці ў малітве, за ўсіх, хто стварае гэтую супольнасць, за ўсе маці, которые моляцца за сваіх дзяцей, таксама за мужоў у іншых інтэнцыях, і прасіць, каб добры Бог памнажаў вашую веру, каб сэрцы былі поўныя пабожнасці, трываласці і надзеі. На пачатку Еўхарыстыі шчыра Бога перапросім за ўсе нашыя грахі. Спавядаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занепанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу, найсвятейшую, завсёды Анну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Няхай змилуецца над нами Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Аминь. Людям доброй воли, хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету, прийми моление наше, який сидиш праворуч
Ты святлом цудоўнае зоркі, аб'явіў сёння народам Твайго адзінароднага Сына. Дай, просім, каб мы, што ўжо спазналі Цябе праз веру, былі даведзеныя да сузірання бляску Тваёй велічы. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читание книги пророка Исаии. «Устань, святися, Иерусалим, бо пришло Твое светло, и слава Пана узошла над Тобою. Бо ось темра покриє землю, і змрок народи, а Пан узыдзе над Тобою, и слава Ягоная з'явится над Тобою. И пойдуть народи до Твоего светла, и короли до бляску Твоего усходу. Узнімі вочі свої і погляді навокал. Усі яны збираються, ідуть до Тебе. Сини Твої приходять здалек, і дочок Твоїх несуть на руках. Тады убачиш Ти і зазяєш, затрапеша от радости серце Твоє, бо багатті мора попливуть до Тебе. Прийде до Тебе скарб народу. Закриє Тебе множество верблюдов, молодых верблюдов з Мадияну і з Ефи. Усе яны пройдуть з Саби, принесуть золото і кадила, і обвящать будуть хвалу Пану. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Все народы свету будут служить Пану. Все народи свету будуть служить Пану. Боже, дай суд Твой королю и сыну короля Твою справедливость. Нехай судить народ Твой справедливо, и пригнеченных Твоих помоглет право. Все народи свету будуть служить Пану. У дни ягоным закрасуя справедливость, и великий спокой, аж покуль не зникне месяц, и буде он пановать от мора до мора, и от раки аж до краю земли. Все народи свету будуть служить Пану. Короли Тарсису и островов принесут ему дары, короли Аравии и Сабы складут данину, и поклонятся ему все короли, все народы будут служить ему. Все народи свету будуть служить Пану. Бо он вызволить у Бога, який його клича, і пригнеченого, який допомоги немає. Змилуется он над бедным и убогим, и души бедных уратує. Все народи свету будуть служить Пану. Читание послания святого апостола Павла до Ефесцев. Брати,
Вы чули про ўдзяленне ласкі Божай, дадзенай мне дзеля вас, бо праз аб'яўленне мне была адкрыта таямніца. Яна не была адкрыта сынам чалавечым у мінулых пакаленнях, так як цяпер адкрылася святым апосталам ягоным і прарокам праз духа. Гэта значыць, што і язычнікі з'яўляюцца сунаследнікамі і членамі аднаго цела і садзельнікамі абяцання ў Езусе Хрысце праз Евангелле. Гэта Слова Божае. Ми бачили зорку ягоною на всході, і прийшли йому поклониться. Пан з вами. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Matwieja. Калі Jezus нарадзіўся ў Бэтлееме юдэйскім, у дні караля Ірада, прыбылі ў Єрузалем мудрацы з усходу, кажучы: «Дзе нованароджаны кароль юдэйскі? Бо мы бачылі зорку ягоную на ўсходзе і прыйшлі пакланіцца яму». Пачуўшы гэта, кароль Ірад занепакоіўся, і ўвесь Єрузалем з ім. Ён сабраў усіх першасвятароў і кніжнікаў народу і пытаўся ў іх, дзе мае нарадзіцца Хрыстус. Яны сказалі яму: у Бэтлееме юдэйскім, бо так напісана прарокам. І ты, Бэтлеем, сярод Юды, нічым не меншы сярод гарадоў Юды, бо з цябе выйдзе правадыр, які будзе пасвіць народ мой Ізраіля. Тады Ірад, патаемна паклікаўшы мудрацоў, выведаў іх пра час з'яўлення зоркі. І паслаўшы іх у Бэтлеем, сказаў: «Ідзіце і дакладна разведайце пра дзіця. Калі знойдзеце, паведаміце мне, каб і я пайшоў пакланіцца яму». Яны ж, выслухаўшы караля, пайшлі. А зорка, якую яны бачылі на ўсходзе, ішла перад імі, пакуль, прыйшоўшы, не спынілася над месцам, дзе было дзіця. Убачыўшы зорку, яны вельмі ўзрадаваліся. Калі увайшлі ў дом, убачылі дзіця з Марыяй маці яго. Упаўшы, пакланіліся яму і, адчыніўшы скарбніцы свае, ахвяравалі яму дары: золата, кадзіла і міра. Атрымаўшы ў сне наказ не вяртацца да Ірада, адышлі ў сваю краіну іншай дарогай. Гэта слова Пана. Alleluia, alleluia.
Мы бачили зорку ягоную на ўсходзе і прыйшлі пакланіцца яму. Мілаваныя браты і сёстры, вядзе нас вера да спаткання з Богам, да спаткання з Христом. Розныя былі інтэрпрэтацыі, што можа быць гэтай зоркаю. Сапраўды, новая зорка, которая на небе з'явілася, гэта можа быць сумленне чалавека. Гэта можа быць тое добрае прагненне, мара, надзея. Гэта можа быць сапраўды любоў і вера. Хочам сёння падзякаваць Пану Богу за дар нашай веры. Свята аб'яўлення, якое мы сёння святкуем, гэта свята, которое паказвае нам, што нашая вера, яна сапраўды з'яўляецца дарам ад Пана Бога. І калі за ёю, як за гэтай зоркаю пойдзем, яна нас заўсёды давядзе да вельмі асабістага, глыбокага спаткання з Христом. Гэтыя спатканні здзяйсняюцца ўжо тут, на зямлі, але поўным такім спатканнем будзе неба, радасць вечная. Слухаючы слова Евангелія, хочам знайсці сябе, сваё месца у тых канкрэтных падзеях, пра якія расказвае нам евангеліст. Звярнуць трэба ўвагу, што евангеліст паказвае нам тры розныя падыходы да гэтага факту нараджэння Езуса Хрыста, да Божага аб'яўлення. Гэта таксама тры розныя пазіцыі, можна сказаць, стратэгіі, як жыць сваёй верай. У Евангеліі няма неверуючых людзей. На пачатку бачым караля Ірада, который даведаўся ад мудрацоў, што нарадзіўся новы кароль юдэйскі. Бо мудрацы бачылі зорку, яны прыйшлі здалёк, яны з'яўляюцца канкрэтным довадам, аргументам таго, што кажуць праўду. Вось кароль бачыць людзей здалёк, можа таксама гэта былі іншыя каралі, нейкія дастойныя людзі, яны ж папросту так не прыйшлі. Гэта значыць, што гавораць праўду. Ірад верыць у тое, што дзесьці нарадзіўся збавіцель, новы кароль. Не разумее гэтага. Глядзіць на гэтага нованароджанага дзіцятка як на свайго канкурэнта, як на таго, хто хоча яму нешта забраць, украсці, адабраць яму уладу. І таму рознымі людскімі спосабамі хоча падмануць, хоча неяк даведацца, дзе гэтае дзіця. Кажа, я пайду і таксама яму пакланюся. Добра ведаем і разумеем, які потым быў паклон Ірада. Паслаў, каб пазабіваць усіх немаўлят. Гэта образ усіх тых людзей, которые вераць у Бога. Але гэтая вера і образ Бога, ён звязаны менавіта як у Ірада. Глядзець на Бога, на Божую справу, як на тое, што можа ім нешта забраць. Верыць у Бога, але не хачу Богу давяраць. Хачу ўсё трымаць у сваіх руках, поўную ўладу над сваім жыццём і над жыццём іншых людзей. Бог ёсць дзесьці там, далёка. Звярніце ўвагу, Ірад ніколі не пойдзе сам у Бэтлеем, не спаткаецца з гэтым дзіцяткам, не спаткаецца таму, што баіцца. Занепакоіўся Ірад і ўвесь Єрусалим. Гэта вобраз людзей, которые пра надумку, пра веру, пра Бога пачынаюць непакоіцца, баяцца пакарання, смерці, можа, яшчэ чагосьці. Які вобраз Бога нашу ў сваім сэрцы. Далей бачым наступны падыход. Ірад сабірае першасвятароў, кніжнікаў народу, людзей мудрых, людзей, которые маюць канкрэтныя веды, которые чытаюць святое пісанне, которые добра ведаюць, дзе Бог, які Бог, дзе павінен нарадзіцца Месія. І яны адразу адказваюць, у Бэтлееме юдэйскім чытаюць прароцтвы, так напісана. А калі гэта напісана ў Бібліі, яно споўніцца. Менавіта там, у гэтым горадзе. Гэтыя першасвятары і кніжнікі добра ведаюць, дзе Езус Христос. Добра знаюць дарогу, гэта было блізка ад Єрусаліма, але яны стаяць у месцы.
Может быть, это образ людей верующих, которые живут с конкретными ведами и ведают, где Пан Бог, ведают, где костел, ведают, як треба сповядаться, коли треба сповядаться, ведают, что без святой коммунии нема святов, ведают, что треба жить у згоде с Богом, с сумлением, про сакрамент шлюбу, ведают, что треба вести детей до хросту, до коммунии святой. Усё гэта добра ведают, але нічога не робяць. Так як гэтыя першасвятары кніжнікі. Дзіўна, добра ж ведалі, чаму не пашлі? Чаму не пашлі гэтай дарогай? Як у маім жыцці. І ўрэшце вобраз гэтых галоўных герояў, которых мы сёння так моцна ушаноўваем, трох мудрацоў, чи як традыцыя называе іх, трох каралёў. Людзей, которые прайшлі сваю дарогу веры. Яны адразу не былі веруючымі. Звярніце ўвагу, што вера, як зорка, ў пэўным моманце іх жыцця паявілася. У сэрцы яны пачалі верыць і давяраць Богу. І зразумелі адно, што вера сапраўдная — гэта дарога, гэта шлях, па которым трэба ісці заўсёды. Не можна стаяць у месцы. Кожны з нас мае сваю дарогу веры. Сёння, калі дзякуем за нашу веру, хочам падзякаваць, успомніць, калі я прыйшоў да веры. Колькі мне было гадоў? Можа, несвядома, ад дзяцінства кормлены, ўжо, скажем так, з малаком маці гэтая вера ўвайшла ў мяне. А можа, як чалавек дарослы, старэйшы, прайшоўшы свой досвед. Гэта кожнага з нас дарога. Тут нема лепшых, нема горшых, тут усе мы роўныя. А сёння Слово Божие вучыць нас менавіта, как мы былі на гэтай дарозе веры мудрацамі, которые будзем ісці. Ісці, не гледзячы на розныя перашкоды. Яны будуць. Канкрэтнай перашкодай з'яўлялася гэта злосць, гэты падман Ірада. Ірад — гэта сімвал зла, которое спатыкае нас на дарозе веры. І он усімі спосабамі хоча адвесці нас ад Пана Бога. Гэта тыя спакусы, которые спатыкаюцца. Яны ж, выслухаўшы, пайшлі далей. Зорка, якую яны бачылі на ўсходзе, ішла перад імі і вяла іх, пакуль не дайшла да месца, дзе было дзіця. Гэта вера, которая шукае вельмі асабістага, глыбокага спаткання з Богам. Кожны з нас на свой спосаб, ці гэта ў малітве, ці таксама перажываючы святыя сакраманты, гэта тыя месцы, там, дзе канкрэтная зорка нашай веры паказвае: тут Бог, затрымайся. Каб глыбей перажываць веру, трэба навучыцца менавіта гэтых момантаў затрымацца на працягу дня, каб падзякаваць, памаліцца на хвілінку. На працягу свята, нядзелі затрымайся. Пабудзь з думкамі са сваімі, з сэрцам, з сумленнем, прыйдзі да касцёла. Убачыўшы зорку, яны вельмі ўзрадаваліся. Вобраз людзей, которых вера ведзе да радасці, которых вера связана с переживанием великой радости. Я веру у Бога, и это дает мне радость. Не так, как у Ирода. Там была занепокоенность, там был страх, а тут великая радость. Радость спаткання, што ўжо хутка спаткаюся, што гэта спатканне будзе поўным. Увайшоўшы ў дом. Айцы касцёла паказваюць, што вера можа быць толькі ў доме. Дом — гэта касцёл. Нема па-за касцёлам сапраўднай веры. Там можна убачыць Езуса, там можна убачыць Бога чалавека. І там можна сапраўды, упаўшы на калені, пакланіліся яму. Тое, што мы з вамі робім падчас кожнай эўхарыстыі, гэта не некі машынальны жэст, мы прывыклі, міністрант пазвоніць, трэба стаць на калені. Можа, сёння асабліва трэба нам задумацца, як я упадаю на калені, каму я кланяюся, ці вачыма веры бачу майго Бога, да которого прыходжу і перад которым хачу пакланіцца. Бо так трэба, бо гэта мой Бог. Адчыніўшы скарбніцы свае, ахвяравалі дары, золата, кадзіла і міру. Традыцыя дае інтэрпрэтацыю глыбокую, багаслоўскую гэтым дарам, але сёння хочам падумаць пра сябе, што я магу ахвяраваць Пану Богу. Што з'яўляецца тым золатам майго жыцця? Час. Час. Гэта можа быць тое золата, которое найцаннейшае, то, што маем, тое, што найцяжэй дзесьці там аддаць. Кадзіла
Гэта вобраз менавіта малітвы, так як маем гэтую імшу з акаджэннем, малітва, которая пастаянна ўзносіцца да Пана Бога. Гэта дай Пану Богу. Міра, гэта значыць тое, што людское. Гэта паправа майго жыцця, гэта тыя мае шэрыя будні, которые таксама хачу ахвяраваць Пану Богу, каб Ён напаўняў іх сваім святлом. Не браць усё ў свае рукі, маючы свядомасць, што як міра, яна такая тлустая, мы не возьмем усяго, нешта выскальзвае з нашых рук. Калі даверымся Богу і ў Яго рукі складзем сваё жыццё, Ён будзе нас весці за сабою. Сапраўднае спатканне з Богам усё мяняе. Не вяртаючыся да Ірада, іншай дарогай адышлі ў сваю краіну. Гэта гаворка ідзе не толькі пра іншы шлях, геаграфічны, але менавіта гэта іншая дарога жыцця, іншы стыль жыцця. Яны сапраўды, як веруючыя місіянеры, вярнуліся да свайго дому, да сваёй краіны. Гэта нашае заданне. Калі мы сёння сапраўды спаткаем Хрыста, убачым Яго, паклонімся Яму і ахвяруем са свайго сэрца тое, што маем, гэта мяняе нашае жыццё. Мы ўжо не тыя самыя. Іншая дарога жыцця – гэта іншы стыль жыцця, поўны святла, радасці і надзей. Дарагія браты і сёстры, няхай і мы, як гэтыя мудрацы, которые ўбачылі зорку Хрыста і прыйшлі за ёй, сёння у сваіх сэрцах адчуем гэтую перамену. Перамену спаткання з Божым святлом і з Божай праўдай. Калі прыходзім пакланіцца Яму, Ён нас напаўняе сваёй прысутнасцю, сваёй любоўю і сапраўднай хрысціянскай надзеяй. Амин. Адказваючы на Божае Слова, вызнаем нашу святую веру. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны. На трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і яго владарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю васкрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Праз Хрыста, пакланіцца якому прыйшлі мудрацы з усходу, скіруем да Бога нашыя просьбы. Молимся за народы свету, каб усе жыхары зямлі маглі радавацца нараджэнню Збавителя. Цябе просім, молимся аб святарскіх і манаскіх пакліканнях, каб памнажалася колькасць прапаведнікаў Божага Евангелія. Цябе просім, молимся за людзей, якія шукаюць праўду, каб яны знайшлі яе ў Хрысце. Цябе просім, молимся за памерлых, каб Езус Христос прывёў іх да паўнаты збаўлення. Цябе просім, молимся за нас саміх, каб, паглыбляючы таямніцу Божага аб'яўлення, мы дасягнулі неба. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся ў інтэнцыях гэтай святой імшы, даручаючы супольнасць маці ў малітве, просячы аб дары пабожнасці, аб моцнай веры, таксама ва ўсіх тых інтэнцыях, з якімі матулі
приходять до Єсуса Христа. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Добрый Боже, выслухай наши просьбы и освяти нас святлом Твоей ласки. Праз Христа, Пана нашего. Амінь. Номер 155. Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу вяру принял Бог, Отец Всемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і усьому Костьолу Святому. Пане, просим Тебе ласкаво, узглянь на дары Твоего костела. Ужо не золото гэта кадила и мира, але Иисус Христос, який в гэтых дарах виявляється. Яго складаем у ахвяру і споживає, як і живе і владарить на веки вечные. Пан з вами, І з Духом Твоїм угору серце, узносим їх до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годна гэта і справядлива. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна.
каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, сёння Ты аб'явіў таямніцу нашага збаўлення. Сёння Ты з'явіў нам святло народаў, Твайго Сына Езуса Хрыста. Калі Ён прыйшоў на зямлю як смяротны чалавек, Ты адарыў нас нанова удзелам у Яго вечнай славе. Таму неба і зямля з захапленнем спяваюць Табе новую песню, і мы з усімі хорамі анёлаў праславляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Твою, Пане Иису, признаем Твое воскресение и чекаем Твоего прися в хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнні, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і у Христі, Табе, Божа Ойча всемогутний,
у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, празусе веки вечные. Сын Божий стался человеком, как мы могли стать Божьими детьми, тому полные удячности осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пanie, zbaw nas od усяго злого. Дай ласкаво супокой у дни наши. Да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были заўсёды вольные от граху и захаванные от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыйсця Збаўцы нашага Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пanie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего. И будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и валадарыш на веки вечные. Амин. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Перадайте ближнему знак супокою. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахи свету. Благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не багатый, как ты вышел до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Мы бачили зорку ягоную на усходе и пришли поклониться ему. Тело Христа. Аминь.
бідність берегу. Нема чим себе мой може прикривати. Твоє рученьки пригоже спалівати. Співуй, нині синочок звався світу. Вибачай, мой Пану Божа, бідність велику. Нашим царі, мой Божа, прикривать. Твоя рученька пригожа спалівать. Твоя рученька пригожа спалівать. Над землею юдейской Божий анёл летал, пастухам Вифлеемским дивную речь казал. Царство правды не той, что в золоте пастушим траву, Божьего венел прихожими отцовитами Божьим разбудиться славитое. Над яслями над колыскою небо грешное тело чистое, вечная, юная и пригожая Богородица, Матерь Божия. И пошли люди ты, я, благословенный час, поклониться Мессии, как выбавил Бог нас. Царство правды не той, что в золоте, а в воздушном траву, Божьего венел прихожими отцами, Божьим разбудиться
Помолімся. Просим Тебе, Пане, заўсёды і ўсюды, иди перед нами светочам небесным, каб чистою душою мы спостигали таямницу Евхаристии, у якой берем удел згодно с Твоей волей, и с радостью ее примали, праз Христа, Пана нашего. Дорогие братья и сестры, перед тем, как пойдем до дому, будуть поблагословлены кредо, кадила и вода. Кредо и позначаем двери, водой окропим доми, квартиры, помешканні, на знак, что мы приняли в свое життё утеловленное Божие Слово. Молимся, как Христос Пан у гэтым годзе заўсёды быў з нами, і каб кожны, хто яго шукае, як мудрацы з усходу, знайшоў яго у нашай сям'і. Божа адзінае і вечнае святло, Ты прывёў мудрацоў да Твайго Сына і аб'явіў яго ім як валадара над валадарамі. Яны, паверыўшы, пакланіліся яму і прынеслі свае дары. Май ласку благаславіць гэтую крэйду для пазначэння дзвярэй нашага жылля, у якім мы прынялі святло Твайго аб'яўлення. Учыні, каб мы станавіліся ўсё больш дасканалым святлом для свету, асабліва для тых, хто Цябе шукае. Божа, благаславі кадзіла, каб яго прыемны водар узносіўся разам з нашымі малітвамі да Твайго аблічча, з'яднаныя з Тваім Сынам, які пасяліўся сярод нас, каб аб'явіць нам Цябе, які сядзіць праварук Цябе, каб заўсёды заступацца за нас просім. Учыні, каб нашыя дамы, напоўненыя сёння водарам кадзіла, былі месцам штодзённай малітвы. Пане Боже Всемагутны, выслухай ласкава нашыя малітвы, калі мы ўзгадваем дзівосную справу нашага стварэння і яшчэ больш дзівосную справу нашага адкуплення. Благаславі гэтую ваду. Ты стварыў яе, каб давала урадлівасць нівам, каб умацоўвала і ачышчала нашыя целы. Ты таксама ўчыніў ваду прыладай Тваёй міласэрнасці, бо праз яе Ты вывеў свой народ з няволі і наталіў яго смагу ў пустыні. У прадказаннях прарокаў вада была знакам новага запавету, які Ты пажадаў заключыць з чалавецтвам. Нарэшце, праз ваду, якую Христос асвяціў у Ярдане, Ты аднавіў у купеле хрусту нашую сапсаваную натуру. Няхай жа гэта вада нагадвае нам прыняты хрост, каб мы радаваліся разам з нашымі братамі і сёстрамі, ахрышчанымі ў час пасхальных урачыстасцяў. Праз Хрыста, Пана нашага. Аминь. за сённяшнюю супольную урачыстую молитву, за вашу присутность, за эту атмосферу молитвы, за народженности на Божьем Слове, на принятие святого тела Иисуса Христа. Вельми сердечно запрошаю всіх, як ми міру мачимості і справді засталися сьогодні, по добрим
таким звычаем нашай парафіі з'яўляецца наше парафіяльнае калядаванне пасля апошняй мшы урачыстасці аб'яўлення, хочам тут у капліцы пабыць і праславіць Пана Бога. Гэта не будзе конкурс калядных песняў, не будзем выступаць адзін перад другім, хваліцца, не будзе судзей, але гэта будзе малітва праслаўлення. Менавіта каляднымі спевамі, гэтай добрай атмасферай, прыгожымі словамі, каб мы сапраўды адчулі Божую прысутнасць як адна вялікая сям'я тут у нашым Божым доме. Так што вельмі сардэчна, хто мае час і магчымасць, запрашаю на наше парафіяльнае супольнае калядаванне. Прыміце Божае благословение і пасля благословення, выходзячы з капліцы, там міністранты будуць раздаваць прыгатаваную ўжо крэду, якую можам азначыць дамы нашыя. Пан з вами. Пахіліце галовы на благословенне. Бог, які паклікаў вас з цемры ў сваё цудоўнае святло, няхай шчодра адорыць вас сваім благословеннем і ўмацуе вашыя сэрцы ў веры, надзеі і любові. Христус, які сёння з'явіўся свету, як святло, што ззяе ў цемры, няхай дапаможа вам з вераю за ім ісці, каб вы былі святлом усяго свету. Бог, які святлом зоркі прывёў трох каралёў да зваўцы, няхай і вас пасля зямнога вандравання прывядзе да нязгаснага святла ў сваім валадарстве. Благословення всемогутного Бога, Отца и Сына и Духа Святого, няхай сидит на вас и застанется назавсёды. Аминь. Идите в супокои Христа. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які нас губодушнують по світі. Найсвятейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь нашим порядником, святый Архангеле Михайле, молися за нас. Спел номер 148. Земля и небо радостно спевают, ангелы свету диво обвещают. Христос родился, Бог объявился, ангелы славят, судно спевают, пастушки играют, звук заснул, играют, люди дитяти Бога знают. Сегодня Бетлеем, дивная новина, Прачица Пана народила сына. Христос родился, Бог объявился, ангелы славят, судно спевают, пастушки играют, звук заснул, играют, дитяти Бога знают. Мария Панна, дитятка пястує, і святий Юзеф